No, Tyron, liebe Freund, Jeden und Goyim, Rabbi Sai, Tyre Хаверим, wir seien noch da, und wir heben on, і ми починаємо, да. Ми ще тут, всім дякую, да. І ми починаємо наш наступний заняток. Я вже не пам'ятаю, які по лічбі, там нечто приближається вже до 20, да. Сподіваюся, да. Нечто такое. Ну, мои дороженькие, вельми рады вас усіх бачить и чуть, и молодцы, что вы учите песни, это настолько, да, вот, это самая головная нагорода для нас, для Олесь, а неких. я ще не сказала, що ми не просто так тут вучым, мы яшчэ таким чынам хотели вас павіншаваць, бо не ўсе маглі, вы ж толькі раз на тыдзень. На мінулым Ну, тыдні у вас быў дякую, дзень да. народзінаў, мы таким чынам вас віншуем, жадаем здароўя, самага моцнага вам і блізкім, і спадзяемся, што яшчэ шмат песняў, вершаў мы з вами будзем чытаць і спяваць. Дякую вялікі, да, дякую, вельми приємно, і, ну, кранальна, да. Всі шановні, да, мої сябры, і, ну, на жаль, не могу усіх вас обняти, але б хотілося, конечно, да. Ну, так само я трохи падрыхтаваў да вас сёння і вершаваныя нейкія матывы, і таксама і песенныя. Мы паспяваем таксама яшчэ одну з самых папулярных песен на ідышы, трошку, конечно, запиленную, но тем не менш, все ж таки основную песню, якую спяваюць, гэта, конечно, тум-балалайка. Но гэта напрыканцы. А пачнем мы з вами з верша, добра? І, ну, як бачыце, наше надвор'е беларускае, это як там кажуць пра хваробы, да, то да, про залатуху, да. Ну, ось, то ж саме приблизно надвор'ем. То суш і нічого, все висихає, то вот залева такая, что все вымакае, да. Что не высохне, то вымакне. Ну, тому хочется нейкі прачытаць верш, калі ж лето ж прыйшло, яно ж уже ж чэрвень, вот, ідзе вельмі хутка, дзень за днем. И хочется, конечно, чтобы все-таки лето пришло. Тому Мойша Кульбах, я вам почитаю верш зараз, і ён завецца Зумер. Зумер гэта лето, безумоўна. Спачатку я пачытаю вам пераклад. На жаль, мне няма беларускага, я сам не пераклаў гэты верш, але б хацелася, мусіць трэба зрабіць, да. Але ён толькі рускі пераклад у мяне ёсць. І Ролан Моран, такі перакладчык, ну, французскае імя у яго такое, Ролан Моран, але вот в советские часы он перекладал Кульбака, да. Лето зовется верш. Сегодня мир передо мной опять иной. Зеленый гул, парная твердь, из почки сок зеленый. Дрожало все, как в первый раз, теряя стыд, девичья плоть от острой радости дрожит. Блаженной кошкою разлегся в поле я, где все трепещет, блещет, брызжет, свет струя. Замазан солнцем глаз один, закрыт второй. Я молча радуюсь, молчком смеюсь порой. Вот здесь, где лес и луг, и дом, и даль, валяюсь я, булат, блистающая сталь. Да переклад. Теперь оригинал. Зумер. Schot rein die Welt sich ausgewickelt wieder neu, der grober Knasp, die volle Erd, die grüne Schuschkerei, es hat alles gezittert, wie das steife Mädelleib, verzittert wird von scharfer Freude beim wahren Weib. Und ich bin wie ein Katz, gelegen auf der Miet vom Feld, wie es hat gespritzt, geblitzt, gefinkelt und gehellt. Ein Oig verschmiert mit Sonn, das Zweite zu gemacht, hab schweigewdig gequollen, schweigewdig gelacht, aber über Meilen, Plein und Wald und Told, do walger ich sich a harter, blanker Stol. Вот такі моцны, вельмі выразны, характэрны такі кульбакаўскі верш. І дзякую вам за тое, што слухаеце і вывучаеце ідыш. Без ідышу нам нікуды не паедаш. Памятаеце той хасідскі напеў, дзе ідыш, куды едзеш, да. І без ідыш, як едзеш, то паедаш, а як не едзеш, то не паедзеш. Таму мы з вами едзем на кірунку ідыша, і гэта наша асноўная мэта. Але сёння мы яшчэ з вами працягнем
Трэці ўжо мы, напэўна, наш вось тыя самыя драўляныя гілцерны шулы, нашы драўляныя сінагогі, драўляныя школы. І сёння ў нас будзе яркі такі жывапіс і вот гэты цуд аднаўлення, цуд тое, што мы з вами паглядзелі на прыкладзе Воўпінскай сінагогі, калі ніхто не спадзяваўся, што праз 100 гадоў такое магчыма, і раптам вот паўстаў гэты будынак, дзякуючы чалавечай ініцыятыве. Все ад чалавека залежыць і ягоныя магчымасці. Безумоўна, калі Бог дасць, да, калі чалавек спадзяецца на нейкую сапраўдную дапамогу, ўсё можна зрабіць. І вось такіх нават сёння 2 прыклада. Мы з вами з'ездзім сёння у Галіцыю нашу, у Галічыну, у Украіну. І менавіта адтуль вось пайшоў гэты традыцыя, наколькі мы ведаем, таму што, канешне, гэта толькі невялічкія рэштачкі, якія засталіся нам ад той вялікай моцнай культуры, ад тых 300, можа быць, 200-300 сінагог драўляных, якія большасць з іх былі размаляваны выдатнымі мастакамі, прычым усеяны габрэямі. Чаму? Таму што мы ведаем некаторыя імёны, ведаем нават дакладныя даты. Народ кнігі, ён запісваў усё, як пачаў сторы пісаць, і з Танаху ўсё запісваць. Тое ж самае і на сценах сінагогі, тыя фотаздымкі, якія нам дазваляюць менавіта прачытаць вось тыя імёны дакладныя і нават даты, калі гэта было зроблена. То якраз 2 сінагогі у нас, гэта такі Гваздзец, это все недалёка ад Львова і Івана-Франкоўска, ў гэтым раёне менавіта. Это так званая Галіцыя. І другі гарадок, такі невялічкі мястэчка, гэта Ходораў. Вот у гэтых 2 мястэчках былі такога ж тыпу сінагогі, сёння мы паглядзім іх. І якраз вот 2 краіны, якія мы спалучым сёння з вами: Германію, Ізраіль, Украіну і Польшчу. Вот нават так 4 краіны на сёння прагучыць. І менавіта дзякуючы вот ім, аб'яднанню іх, нам нейкім чалавечым сувязям добрым, з'явілася ў 2 музеях, адзін у Ізраілі, другі ў Польшчы, у Варшаве, якія змаглі вот нейкім чынам рэканструяваць гэты жывапіс і зрабіць вось прэзентацыю гэтых сінагог. Конечно, не ў сакральным сэнсе, таму што гэта музеі, тым не менш, вось такі цуд адбыўся. І сёння мы відавочна гэта з вами паглядзім. Добра? Таму я запускаю сваю прэзентацыю. І зноў жа нашы гільцерны шулы, драўляныя школы, брамы неба, гэта вот выраз, это і назоў першай кніжкі, якая ў 50-х гадах выйшла мінулага стагоддзя, і тых самых Марыі Казіміша Пехоткі, памятаеце, брамы неба, разумееце, гэта нейкі ўваход, гэта вобраз, 2 слова, якія якраз даюць сімвал, асноўны сімвал усіх сінагог. І 2 імені, Лясніцкі і Лісіцкі. Сёння мы з вами Лісніцкага менавіта і пра яго і пагаворым, пра гэты род, таму што гэта была менавіта традыцыя, гэта не адзін чалавек, гэта вот цэлая дынастыя мастакоў, якія зусім невялічкім мястэчкі выраслі і сталі мастакамі. А Еля Лісіцкага вы памятаеце, это мастак 20-го стагоддзя. Зэдзехавеку гота Михая, гэта самае галоўнае для нас. Утульна сядайце і атрымліваеце шчасце асалоду. Зноў жа я яшчэ раз пакажу вам Жаўтоўскага Павла Мікалаевіча. Чалавек, які мастак, ён меў мастацкую адукацыю, скончыў універсітэт мастацкі, і больш таго, ён быў этнограф, ён быў краявед. Ён быў нават, меў навуковае званне, наколькі не памыляюсь, ён не доктар навук быў, але ўсё ж такі кандыдацкую ён абараніў. І лёс, бачыце, 904 год яго нараджэння, і як не дзіўна, ён ужо яшчэ маладым чалавекам, 33-м годзе ён трапіў пад гэтыя рэпрэсіі, калі всю інтэлігенцыю прасавалі як маглі, і аж да 46-го года ён знаходзіўся спачатку ў лагерах, ён быў арыштаваны, асуджаны, сядзеў у лагерах і ў далёкай Сібіры. І толькі ў 46-м годзе яму дазволілі вярнуцца ва Ўкраіну.
І все астатняе, ну вот міжваенны час ён трошку займаўся гэтай этнаграфіяй, фотаграфаваннем і вывучэннем і збіраннем і не толькі, канешне, украінскай спадчыны. Самае галоўнае, што ён тады ўжо, не будучы антысемітам, ён менавіта разумеў, што вось тая драўляная архітэктура і той якраз тая спадчына, габрэйская спадчына вельмі істотна і ну як бы непаўтаральна для ўсіх. І ён займаўся менавіта гэтым, збіраў. І дзякуючы яму мы маем вялікую колькасць менавіта вот матэрыялаў і фотаздымкаў менавіта звязаных вот з гэтай культурай. Павел Миколаевич, да. Пачнем вот з такого фотаздымка дзіўнага. Гэта Украіна, гэта бліжэй да нас, Житомир, город Коростень, Житомирская губерния, Житомирская область. Это 26-й год. Ну, я вам трошку говорил про гісторыю, тое, што, канешне, калі вельмі гэтыя вот тыя самыя камунары, якія прыйшлі бальшавіцкія, вельмі хутка разабраліся з усімі рэлігійнымі особами усіх релігій, і іудаїзм, і хрысціянства, і, канешне, іслам, усе яны былі рэпрэсаваны вельмі моцна. І, ну, вот, якраз, як не дзіўна, іудаізм вельмі доўга яшчэ трымаўся. І гэта 1926 год, гэта ўжо, ну, 9 гадоў пасля рэвалюцыі той самай. Тым не менш, ось яшчэ здарыцца, гэта, напэўна, самы апошні з'езд на этой тэрыторыі, вялікай тэрыторыі, што звалася Савецкім Саюзам, адбыўся такі вот вялікі з'езд, прычым тут усе і хасідскія рабіны, і нехасідскія, літвацкія, так званыя рабіны. Вот такі з'езд адбыўся менавіта в Украіне. Нават тут ёсць паімённа, яны ўсе падпісаныя, і як не дзіўна, да, ну і тут едыш прысутнічае, і іўрыт напісаны рукой, паверху напісана, да. Такая вялікая колькасць рабінаў. Ну, просто вам паказаць, што такое было магчыма яшчэ. І гэта кніжка, гэта пэўна не вокладка, гэта першая, можа быць і вокладка, да, можа і вокладка. Я сам не бачу этой кніжкі. Кніжка выйшла ў Ізраілі, уже ў 2000-е гады, можа 10 гадоў таму назад. Я не трымаў яе ў руках, не ведаю дакладна даты. Больш таго, звычайна, у замежных кніжках бывае цяжка знайсці дату. Не так, як у нашых традыцыі, звычайна, на першых старонках адразу друкуецца, хто выдаў выдавецтва, і дата ставіцца. І кніжка якраз прысвечана вось гэтым драўляным сінагогам і менавіта роспісам у гэтых драўляных сінагогах. Яна ўтрымлівае вялікі колькасць фотаздымкаў і копій. Вось гэта якраз адна з копій. Яна не падпісана, ну, я ж кажу, кніжку не бачыў, тым не менш, альбо гэта вот якраз гэта з экспедыцыі, хутчэй за ўсё, гэта адна з копій экспедыцыі Анскага таго самага. Магчыма, гэта рыбак ці вот той самы Лісіцкі, Эль Лісіцкі рабіў. І гэта, наколькі я разумею, тая самая ходыраўская сінагога, пра якую сёння мы будзем з вами размаўляць і гаварыць. Дзякуючы вот якраз і гэтаму малюнку стала магчымасць рэканструкцыі. І вот гэта две старонкі з гэтай кніжкі, якія мне ўдалася знайсці. З левага боку гэта наша Воўпінская сінагога, это той самы, да, Орен Койдыш, святы каўчэг. І вот памятаеце, да, тыя створкі, якія адчыняюцца, на іх намалявана якраз тая самая мінора, семісвечнік, тыя самыя дзве калоны, знакамітыя Боас і Яхін, гэта тыя каганы, якія першыя, ну, вобраз тых самых першых каганаў двух, якія, ну, прысутнічалі пры разбурэнні гэтага храма. Гэтыя дзве калоны, як бы два вобраза двух тых каганаў. Каганы — гэта першыя святары, якія гэтым працавалі ў гэтай сінагозе. А з правага боку Бергхофен, гэта Германія. Падавалася, Германія, якое дачыненне мае Германія да гэтага рэгіёна, да нашага, да палескага і да падляшскага, беларускага і украінскага рэгіёна і Літвы, дзе знаходзяцца гэтыя драўляныя сінагогі. Але тым не менш, гэта такая загадка, якую сёння мы з вами разгадаем. Як не дзіўна. Ідзем далей. І вот што знайшлося. Знайшлося вось такі. Ёсць нейкі германскі горад, ну, такім у сярэдзіне, трошку бліжэй да поўдня,
Германии и нават на захад яшчэ далей ад нашай тэрыторыі. Горб ён завецца кратка, але горб Амнекер, Некер гэта рака, на Некры часто называют, там, напрыклад, Франкфурт на Майне, Майн рака, на Рейне завуцца гарада цэлы шэраг. І вот гэты роспіс, это видно, что гэта драўляная сінагога, потому что видно дошки, так, видно тексты гебрайскія, і виден вот тот вот тло, вось гэта вот тое, што я вам казаў, распавядаў, дзе вось гэты раслінны арнамент пераплятаецца, вот, ну, адразу узгадваюцца параўнанні з нейкім рэнесансным часам, калі вот гэтыя самыя, ну, дарагія, конечно, арыстакратычная вопратка, дзе яна там, калі навучыліся карыстацца ядвабам, там, гэтымі аксамітамі, рознымі каштоўнымі тканямі, тканінамі, і пачалі вось і ткаць нават золатам, рознымі самымі найлепшымі матэрыяламі. І вось, ну, гэта, ну, адна справа тканіны, іншая справа зусім, канешне, гэта роспіс на сцяне і на дошках. Але вот з майго боку мастацка, гэта адзін з самых вышэйшых, ну, на той час, это 17-18 стагоддзя, і на той час гэта настолькі мастацкая рэч, таму што ну, вот прысутнасць з гэтых расшыўкі гэтымі дошкамі, гэтых ліній незвычайных, і вот гэта спалучэнне з дэкаратыўнасцю, прабачце, надвор'е, я ж кажу, неспрыяльнае. Я вот зноў ж вам паказваю мяне кубак, адмыслова для наших лекцый, ён з альфабетом, з габрэйскім. Я трошку воды буду піць, тому што, ну, прыходзілася учора цэлы дзень прыйшлося гаварыць, і сёння прыходзіцца гаварыць, і спяваць, да. І вот і тут напісана, у тэкстах напісана менавіта, хто гэта зрабіў. Эліезер Зусман, сын Шлойма Каца, Хазнаў з Бродаў. Броды таксама, гэта Украіна, і знакамітае мястэчка з Бродаў. Ну, вот ёсць і Бродскі, вы памятаеце, цэлы шэраг імёнаў, прозвішчаў бродскіх, да. Пабудаваў, размаляваў пра запрашэнне кагалаў нямецчын. То есть немцы ўжо тады, вот 18 стагоддзі, яны ведалі, што ёсць нейкая школа мастацкая, яны пэўне ведалі гэтыя школы, гэтыя сінагогі распісаныя, і яны запрасілі, і нават вот 4 гарадах, нават у 5, Бекгофен, Кіргейм, Унтерлімпербург, Кольмбург і Горб, былі размаляваны сінагогі вот гэтым чалавекам, гэтым мастаком. І адразу ж напісана, бачыце, тут у мяне тут, што вот горбскія роспісы гэтай сінагогі знаходзяцца зараз у ізраільскім музеі, музей дыаспары, так ён, Тель-Авівскі музей дыаспары ён завецца. І, ну, вот просто паглядзець вам трошечку, што вы там, што відно. Канешне, на такім выпадку, але хто яшчэ праз тэлефоны гэта глядзець, убачыце, агледзець вось гэты каштоўнасць гэтага жывапіса, гэтай мастацкай рукі, выдатнейшай, гэта валоданне, ну, не было, я ж вам казаў, што мінулы раз, што не было ніякіх акадэмій, не было ніякіх школаў. І як гэтаму было навучыцца, гэта абсалютна такі прыродны талент і валоданне вот мастацтвам. Да, ну, такая добрая зайздрасць да гэтага. Ну і вот бачыце, тут у версіі якраз вот гэты два тыя самыя львы, гэта, памятаеце, я вам казаў мінулы раз, это сімвал таго самага Егуды, адзін з галоўных род з каленаў, да, якраз Ізраілем, гэта калена Егуды. І якраз лев увасабляе ў сабе вось гэты образ, сімвал гэтага роду. І вот што тут напісана, што у 64 годзе, у 19 стагоддзі ўжо, да, гэту сінагогу, яна невялічкая, у яе такі корабавы, круглы свод, не такі, як у сінагогах, памятаюць, у нас такія купалы, там цэлы шэраг купалоў там быў. А тут гэта звычайны невялічкі будынак. Больш таго, гэта быў, у той час уже быў звычайны дом некага немца. Але на сенавал, гэта быў сенавал, і вот сена давала менавіта той самы выдатны клімат і тое асяроддзе, сухое сена. Яно не дазваляла вот той вільгаці разбураць гэты жывапіс. Такім цудам ён вот у некай хаце ён захаваўся у гэтай дом, які быў некалі сінагогай. І вот нейкі пастар нават гэта чалавек хрысціянскі, гэта якраз рэфарматарская царква.
Ён вот убачыўшы гэта нейкім чынам, ён ведаючы некалькі вот нават імёны усе есть Экштейн, Готайн, вот рабіны, якія в сінагогах тады дзейнічалі на той тэрыторыі, і знайшлі нават без падтрымальніка ніяк, без спонсора, без мецэната не абысціся, знайшлі Макса Гутмана, які выкупіў гэту сінагогу. Больш таго, аплацілі вот той дэмантаж і рэстаўрацыю, установку. Але спачатку перавезлі ў другі горад, ужо ў горад, большы горад Бамберг у Германії, і это ж было сярэдзіна 19 стагоддзя, да, ну і трошку пазней, 64 год. І ён у Бамбергу знаходзімся вот доўгі час. Яны былі, пазней былі ўстаноўлены, бачыце, напісана ў 1913 годзе ў Бамбергу, яны былі ўжо сабраныя як музейная каштоўнасць. І ў 68 годзе, канешне, калі ўжо зусім іншыя адносіны былі паміж Германіяй і Ізраілем, гэтая мэрія Бамберга перадала вось гэты жывапіс каштоўны, таму што на той час гэта быў адзін узор, які быў вядомы, што тое, што захаваўся з гэтага ўсяго перыяда, гэтыя артефакты былі перададзены ў музей Ізраілю у Тель-Авів. Добра, ідём далей. І проста пакажу вам некалькі вот тых фрагментаў, што захаваліся. Безумоўна, гэта вялікая частка ўжо рэканструявана. Гэта, захаваўся вельмі добра, я ж кажу, гэты жывапіс. І, не ўбачыўшы гэта натуральна, я не бачыў гэта ўжывую, безумоўна, хоць я быў аднойчы быў у Тель-Авіве, але не ведаў, што ёсць такі музей гэты жывапіс, таму я, на жаль, не наведаў, ўсяго ж не ахопіш, разумееце. І тут вот тое, што мы разам з мінулым разам і пазамінулым разам казалі пра Мігілёўскую, тую ж самую сінагогу, вот тыя сюжэты, вот тых от жывёлаў, усіх жывёлаў, і алені тут, і тыя ж самыя сланы ёсць, і верблюды, і, безліч птушкаў, канешне, зайцы, тыя ж нашы буслы знакамітыя, все гэта прысутнічае уже тады, уже в той час уже прысутнічала нават у Германії. Як не дзіўна, той весь пейзаж наш і тое асяроддзе фауна і флора, якая была тут прынятая, безумоўна, яна яшчэ прыехала з святой зямлі, гэта як успамін, гэтыя роспісы, гэта менавіта як успамін. Таму што галоўная ідэя, канешне, кожнай сінагогі і кожнай роспіса у сінагозе і ўсей гэтай інфармацыі, якая захоўваецца іганская, гэта, канешне, чаканне на прыход Месія таго самага Машыяша і, безумоўна, вяртанне ў Ізраіль. Памятаеце, вось два слова я вам весь час нагадваю яшчэ раз, гэта голас, гэта выгнанне, і геула, гэта якраз вяртанне на радзіму, гэта якраз дараванне магчымасці атрымаць выратаванне ўсяго народа габрэйскага. І гэта асноўная ідэя, яна захоўваецца, безумоўна, пранізвае ўсё гэта жыццё сінагогі, безумоўна, гэта асноўныя тэрміны. І ідзем далей. Вот якраз вот той самы слон у сярэдзіне введзён. Яшчэ вельмі дзіўныя, канешне, гэтыя аднарогі, едзінарогі так званыя, і барацьба. Вот трошку пазней мы пагаворым, я вам дэталі пакажу. І, вот бачыце, вот все такое перапляценне, абсалютна як тканіна зроблена, так, разумееце мяне, да? Кветкі, расліны і спалучэнне вот у іх украплены гэтыя вот жывёліны, і просто паглядзіце, вот як это зроблена. Музейныя творы. І вот, все ж таки, нам трэба прыйсці да вытокаў гэтай творчасці, знайсці, кім жа гэта все ж таки было зроблена, і як гэта здарылася такое магчыма быць. Зусім маленькае мястэчка, Ярычаў яно завецца, знаходзіцца таксама, выбачайце, у Галіцыі. І вот двое імёнаў у нас ёсць, і нават з датамі дакладнымі, яшчэ больш на 100 гадоў раней. Гэта 1652 год, гэта 17 стагоддзя, Ісроэль бен Мордехай з Ярычава. Вот гэта першы мастак габрэйскі на гэтай тэрыторыі, вось тым самым голасе, у выгнанні, якога мы можам ведаць. І другі ўжо праз 80 ці колькі гадоў
Ён рэстаўраваў той самы жывапіс, про які мы сёння з вами будзем гаварыць. Гэта уже длинное такое імя, Егуда Лейб Коган Мардыхай Лесніцкі. Так, гэта уже 1729 год, 18 стагоддзя. І вот той горад, не горад, таксама мястэчка, зараз, напэўна, гэта трошку больш за вёску. І Гвіздзец по-украінску, Гваздзец по-беларуску яно завецца. І, ну, бачыце, у асяродку якраз стаяць вот нейкая колькасць там габрэйскага насельніцтва відно. І гіганцкі такі будынак з прыгожымі вялікімі дахамі, крытымі гонтамі і больш таго з прыбудовамі. Тут оказывается і, ну, спачатку была, конечно, толькі цэнтральная частка вот, з гэтай двух-трохскатнай крышай і ну, з такімі вот ступеньчатым дахам. То пасля прыбудоўваўся, конечно, вот гэты бабінік, жаночая частка, быў прыбудаваны хэдэр, таксама там навучанне падтрымлівалася, памятаеце, я вам казаў, што хэдэр гэта для маленечкіх дзецей, навучанне Торы і габрэйскай юдаістыкі. А пазней, яшчэ пазней, было прыбудавана якраз і холодная сінагога, так званая мураваная, то есть частка, калі вот бачыце, яна з правага боку і там труба тырчыць, якраз, ну, калі все ж таки клімат тутэйшы не зусім спрыяльны, хоць на Украіне, конечно, цяплей, тым не менш зімы бываюць холодныя, больш это блізка да Карпатаў. І вот якраз прыбудова была зроблена, ну, то гэта ўжо пазнейшае прырастала. І нават калі я разумею, вось гэта нейкія дровы ляжаць на пярэднім плане, вялікія карчы вялікія, якімі, можа быць, якраз тапілі гэтую печку. І, ну, некалькі фотаздымкаў паглядзіце, калі ласка, з розных бакоў, як выглядала гэта сінагога. І вот літаральна яна праіснавала, бачыце, як не дзіўна, ну, 300 гадоў, да, 1640 годзе прыблізна яна была пабудавана і праіснавала да 1941 года. Менавіта не пры немцах я атрымаўся, нехта учыніў падпал гэтай сінагогі, і яна, конечно, цалкам будучы драўляная, яна згарэла, нічога дзе не засталося. 300 год, да, прастаяў. Больш вельмі цікава вось гэты здымак, таму што вот якраз, каб цяплей было, ўсім хацелася цяпла, дарэчы, вот гэта якраз на пярэднім плане белая, гэта якраз цёплая сінагога, не холодная, а цёплая сінагога. Але вот і сцяна, вся сцяна, бакавая сцяна, яна, бачыце, такая дранкай такой пакрытая, такія як ступені зроблены, наплывы. Таксама вот спроба, ну і па-першае, захаваць дрэва, па-другое, якраз усяпліць як-небудзь яе, да? І, конечно же, тыя наши вербіны, памятаеце, да, тая сям'я, безумоўна, не могла абысціся без таго, каб не зрабіць саламяны вот, макет гэтай сінагогі. Ён ёсць таксама выстаўлены музеі тэль-авіўскім. І вот фотаздымкі, якія мы маем, дзякуючы тым людзям, пра якіх мы з вами гаварылі. І з левага боку гэта біма, все гэта зроблена з дрэва, безумоўна, это цалкам драўляная архітэктура. І вось гэта рэч, такая фантастычная рэч, барочная такая, яна, ну, пакрывае все сцены, все біму, безумоўна, біму. Ну, і, конечно, ведаеце, калі мы згадваем слово біма, слово простое, яно азначае якраз сцэна альбо такое падвышэнне, узвышэнне. То ёсць яшчэ слова, якое тычыцца менавіта бімы, гэта мішкан. Мішкан. Што такое мішкан? Мішкан, на ідышы мішкан, націск на першае і мішкан. Мішкан гэта такі пераносны храм. Памятаеце, калі габрэі мусілі ўцякаць на Пэйсах, гэта свята Пэйсаха, калі ўцякаць з Егіпту, то яны зрабілі такі пераносны, да, ну, скінію я называлі, альбо святы шацёр, альбо каўчэг запавету. І ў пустэльні яны вот мелі магчымасць якраз там вот той рытуал праводзіць набажэнства менавіта там. То якраз біма з'яўляецца правобразам гэтай. Гэта якраз тая самая пераносная скінія, пераносны той маленечкі храм у вялікім, таму што сам храм гэта вся вселенная, гэта вся боская прысутнасць. Дарэчы, боская прысутнасць адно з таксама
і боская ўлада і боская помасць, ну яно шмат сэнсаў мае. Гэта слово шхіна на ідышы. Шхіна ж гучыць шхіна на сучасным іўрыце. Это адзін з асноўных таксама рэлігійных тэрмінаў, іудаістычных тэрмінаў, які трэба ведаць і якім, безумоўна, не абысціся, гаворачы пра сінагогу. Добра. Ну і з правага боку, бачыце, гэта якраз заходняя сцяна, гэта ўваход, але таксама яна вся распісана, вся размалявана ад піпачкі да попачкі, так жартуюць, да, беларусы, да. Вся цалкам, вся пакрыта роспісамі. І, ну, вот 2 разы, бачыце, яна распісвалася ці панаўлялася 2 мастакамі. Імёны ёсць, вот яны ізноў жа напісаны: Ізраэль бен Мардехай, Ісаяк бен Егуда, Лейб Коган, так. Ён Мардехай Лесніцкі, длинное такое імя ягонае. І вот вы зараз якраз бачыце той самы купал, што я вам казаў, і падобны вот тое, што было і ў папярэднім нашым, тое, што мы казалі пра Волпу, пра нашу, альбо, ну, нават і падобнае на Магілёўскую, але больш, конечно, волпінская. Гэта вот пераход з васьмерыка ў чацверык, з чацверыка ў васьмерык. Вот гэта з дрэва ўсё зроблена, і кожны гэты вот ярус, чым вышэй, конечно, ён больш, чым бліжэй да Бога, ён сімвалізуе якраз тое неба і тое вот тых там херувімаў, серафімаў, і чым ніжэй, ён бліжэй да нашага знаходжання тут на зямлі. Вот гэта, конечно, безумоўна, вельмі сімвалічная рэч. Кожная дэталь, кожная жывёла, якая намалявана на сцяне, на гэтых сценах, на столе, на гэтых суфітах, яна таксама сімвалізуе нават кожная раслінка. І гэта вельмі складаны, такі вельмі вялікі, ну, такі сімвалічны маюць сэнс усе гэтыя рэчы. Безумоўна, гэта яшчэ ўсё акаляецца вот шрифтамі, тэкстамі, тэксты і малітоўнікаў, і, канешне, шторы, і розных, нават талмудычныя выразы вельмі часта існавалі. Ну, просто паглядзіце некалькі. Вот тут видно якраз з левага боку вот той самы сюжэт знакаміты, дзе барацьба ідзе аднарогам, да, і льва, лев з аднарогам. І гэта якраз сімвалізуе, як не видно, як не дзіўна, якраз два калена ізраільскія. Вы ведаеце, што калены, ну, канешне, іх было 12, і адносіны паміж імі былі розныя. Нават частка з іх зусім зышла і знікла, і невядома, што з імі стала. Але два самых вялікіх і самых уплывовых калена былі Егуда і Ефраіма. І вось гэта якраз сімвал той барацьбы за першынства, за валоданне якраз Ефраіма. І вот гэты аднарог б'ецца са львом, гэта якраз Ефраім б'ецца з Егудай. І адзін з самых папулярных сюжэтаў, ён вельмі шмат прысутнічае, хаця, дарэчы, кажуць навукоўцы, што ён з'явіўся дастаткова позна, недзе ўжо ў часы Рэнесанса. Але, як не дзіўна, ён прысутнічае, я вам далей пакажу, нават у хрысціянскай сімволікі, нават у простых хатах ёсць такая вот памор'я на самым севере Расіі, і архангельскія там вот паморы такія, і ў іх у хатах ёсць размаляваны, на фасадах хат таксама размаляваны вот гэты сюжэт, барацьба аднарога і льва. Што яны разумелі, што яны ведалі. Дарэчы, вот якраз першыя хрысціяне вельмі значна больш арыентаваліся менавіта на старым запавеце, на той самай Торы і на тым самым якраз Танаху. Вот слон, якраз тут видно, ну, выбачайце, конечно, хто на телефоне гэта шмат не ўбачыць, але вот той самы слон. Слон таксама адзін з галоўных сімвалаў, і гэта, конечно, сіла і моц, в першую чаргу, але не проста сіла і моц, але яны ўраўнаважаны пакорай. Чаму? Таму што, ну, ведаеце выдатна, што самая моцная, самая дужая, крэпкая, сільная жывёла, гэта, конечно, слон, самая вялікая, магутная. Але і яна, як не дзіўна, яна дастаткова лёгка паддаецца той самай пакоры і выхаванню, і дрэсіроўкі той, што мы завем. Яна вельмі шмат дапамагае людзям, ну, ведаеце, пра Індію, там, пра іншыя краіны паўднёвыя, то, безумоўна, гэта норма якраз. Але больш таго, яна увасабляе, вот гэты слон, увасабляе ўвесь габрэйскі народ, што ён адначасова і моцны, і дужы, і сільны, але адначасова ён
покорны, і ён верыць у Бога. І ён, як бы, ну, все яго дачыненне мае менавіта да Торы. І якраз у версе на спіне менавіта якраз слана знаходзіцца ізноў жа тая самая скінія запавету, той самы каўчэг, і які саброй, ну, і у тым ліку высабляе і храм, і біму. Добра, ідзем далей. Ну вот просто паглядзець, бач, тут і рысі нейкія ёсць, тут і нейкія, нават, я не ведаю, глушак, ці гэта орол, ці, ну да, і глушак нейкі, да, ці цецеры, не ведаю, як па-беларускі цецераў на свой сорам, і да, но вельмі яшчэ характэрна, што вельмі шмат часта замест львоў былі такія жывёлы, ну гэта штучныя, міфалагічныя жывёлы, грыфоны так званыя. І грыфоны якраз, ну, ізноў жа вот гэта ўвасабленне нябесных нейкіх тварей, да, так будзем называць, гэта херувімы, серафімы, чулі такое, безумоўна, два слова, якія вот блізу Бога, якія на небе знаходзяцца, якія маюць шмат крылаў, і нейкім чынам вот блізу анёлаў знаходзяцца. І гэта все нябесныя такія стварэнні. Яшчэ вот фотаздымак адзін, ну, просто розныя фотаздымкі. Вот, дзякуючы гэтым фотаздымкам, і як не дзіўна, што я часта кажу гэту фразу, вот яшчэ захаваўся фотаздымак з правага боку, бачыце, гэта мінора, таксама мінора, і гэта, памятаеце, я зноў жа казаў мінулы раз, гэта дрэва жыцця, гэта самы старажытны сімвал, да гэтага часу шмат народаў шануе дрэвы і не бярэцца іх пілаваць, асабліва старыя дрэвы, вот, нарэчы, блізу нас літоўцы, гэта адзін з самых такіх латышы, літоўцы, эстонцы, для іх гэта дрэвы, сакральныя дрэвы, там у іх вельмі шмат, там 500-гадовых, 600-гадовых дубоў, для іх гэта норма захоўваецца. Я вам казаў пра Грэцыю, там, канешне, платаны тысячагадовыя, альбо тыя ж самыя алівы, аліўкі, да, тыя, што мы любім смачна есці. То якраз вот гэта, і бачыце, там нават тэкст на кожнай вот галіне міноры намаляваны, напісаны тэкст. І да, ідзем далей. І раптам мы вяртаемся ў сучаснасць, мы прыязджаем з вами у Варшаву зноў жа. Гэта музей Палін, ён завецца на іўрыце Палін, Пойлын на ідышы. Пойлын гэта Польшча, музей Польшча, но назоў узяты габрэйскі, ідышны і іўрыцкі. І больш таго, гэта вуліца, на якой знаходзіцца гэты будынак, яна завецца Людвіга Заменгофа. Людвіг Заменгоф гэта наш зямляк, гэта той самы стваральнік таго самага знакамітага, той самай знакамітай мовы, да, якая штучна зроблена, да, ведаеце. І гэта, канешне, ён нарадзіўся у вельмі блізка. З намі гэта выскачыла слово, прабачце, я пасля згадаю, вам скажу, да. Ідзем далей. У 2013 годзе было нейкае аб'яднанне розных краін, я ж казаў вам пра Ізраіль, пра Германію, пра Польшчу, пра паўночныя краіны, краіны Еўропы. Яны все разам аб'ядналіся, стварылі такі фонд, і вось гэты фонд быў вырашаны менавіта на тэрыторыі якраз таго самага вялікага, напэўна, у свеце гета, варшаўскага гета, якое, ну, адзначылася, памятаеце, паўстаннем вялікім, якое было вельмі жорстка падаўлена, вялікая колькасць загінула. Тым не менш, гэта вот той самы выклік, Defiance па-ангельску, які зроблены фільм быў, і які якраз вот паказаў, што не толькі пакора, але эмоцыі, сіла гэтага народу дазволіла вот у незвычайных умовах знайсці зброю было ці нейкім чынам проста выжыць у гэтых умовах, гэтым гіганцкім гета, але вот зрабілі яшчэ і такое вялікае паўстанне. І на гэтым месцы, якраз на тэрыторыі гета, быў зроблены вот уже больш 12 год назад, дарэчы, якраз вот цыкл, астралагічны цыкл таго самага знака зодзіяку, тое, што малююць заўжды у сінагогах, ён якраз вот, ну, на сённяшні дзень, 25 год, якраз гэты музей паўстаў, ён ёсць. І менавіта ў гэтым музеі
была рукаструявана гэта сінагога, яна пэўне ў троху меншым памер, не ў натуральным памеры, калі вот наша вопа была зроблена у натуральным памеры, то якраз тут пэўне зменшана ўсё ж такі, але вот вы бачыце верхнюю частку, яна як бы на два паверхі дзеляцца. Можна хадзіць і тут па верхнім паверсе і па ніжнім паверсе. Вот зроблена гэта страпільная кроква беларуска, кроквельная сістэма, бэлькавая сістэма зроблена якраз адноўлена, якая існавала менавіта ў гэтай сінагозе Гваздзіцовай, і вот ідзем уніз. І вот той самы фотаздымак, з якога мы пачыналі, самы наш першы семінар, прысвечаны менавіта гэтым сінагогам. Вот як гэта зараз выглядае. На жаль, тут зроблены фотаздымак, зроблены без гледачоў. На самой справе там вялікая музей вельмі танны. Больш таго, ён, здаецца, ў чацвер, калі хто будзе, там будзе магчымасць быць вам, ці вашым дзецям, ці вашым внукам, то ў чацвер ён бясплатны, можна проста прыйсці і глядзець. Это гіганцкі будынак, там усе этапы развіцця габрэйства на тэрыторыі Польшчы і вакол нас, тут Украіны, Беларусі, Літвы. І, канешне, гэта проста надзвычай музей вывернуты наізнанку, тое, што завецца. Ён якраз у музеі дазволена рабіць усё. Всё кранаць, усё крусіць, всё друкаваць, ну, всё, займацца там ткацтвам і любым рамяством, якім габрэі якраз адзначаліся. І ў тым сэнсе бачыць, вот, прысутнічаць, быць у гэтай сінагозе, тут у сярэдзіне. Таму там вялікая колькасць людзей прысутнічае. Вот крупным планом той самый сына яшчэ раз бліжэй, набліжэнне да купала да таго. Ну, зроблена все, што я ж вам казаў, вот васьмерык пераходзіў чацверык, і некалькі разоў гэта все мяняецца, да. І, канешне, вот унізе зараз відно якраз галоўная частка, орэн-кодзяж, гэта верхняя частка, што я вам казаў, сярэдняя частка, дзе якраз намаляваны якраз дзве тыя самыя табліцы, тыя скрыжалі запавета, на якіх 10 запаветаў напісана, што былі дараваны на гары Сінай якраз Майсею, Мойша. Вось яшчэ адзін фотаздымак. Ну, больш таго, бачыце, сама біма таксама зроблена. І, ну, канешне, не так цалкам, як яна была. Ну, пэўне, так яна і была, да. І тыя самыя вобразы мастацкія, все тут видны, да. Все гэта адноўлена. Ну вот якраз той самы сюжэт, што я вам казаў, бітва льва і едзінарога, гэта Ефраіма і Ігуды, якраз барацьба за першынства у калені якраз Ігуды. Але адначасова гэта яднанне, спроба яднання ўсіх, збірання ўсіх гэтых кален, усіх разам і збірання ўсяго габрэйскага народа. Тое, што мусіць адбыцца, калі прыйдзе Месія. Вось яшчэ адна выява, і тут, бачыце, вот якраз панізу ідуць дзіўныя тыя жывёліны, што я казаў. Вораны, дарэчы, таксама. Вот справа верблюд у коле такі. Але самы верх, паглядзіце, гэта мядзведзь, які трымае такія як калося, каласкі. І гэта 12 калосяў якраз, і гэта Якаў, які трымае 12 кален. Ну, гэта ягоныя сыны все, да? 12 кален у сімвалічным выяве, яны якраз як калосе прысутнічаюць. І зноў жа яшчэ раз, вот, скрыжалі знакамітыя нашы, да? Памятаеце, was is the zwei, батай, што значыцца два? Два гэта луях, гэта якраз лухас, да, гэта якраз тыя скрыжалі, песні спяваецца. Ну, einer ist Gott, Бог толькі адзін, да. І, канешне, наш Шор-Габор, бачыце, якія рогі вялікія, той самы бык, якога будуць есці праведнікі, калі прыйдзе Месія, і все, хто памерлі, яны паўстануць і будуць у тым самым раі. Шор-Габор, мітлів йосон, Шор-Габор, мітлів йосон, лів'йосон унізе. І якраз вельмі характэрныя таксама сюжэты, любімыя гэтымі мастакамі, унізе відно 3 рыбы. І яны вот так вот
як бы перасякаюцца ўсе тры колам такім, ствараюць кола такое, ну яны ў коле і знаходзяцца. І гэта якраз вось той бег часу, гэта сімвал бегу часу, бясконцасці часу. І ну вот, дарэчы, рыба яшчэ такая жывёліна, якая увесь час маўчыць, і гэта таксама намёк, што перад Богом трэба маўчаць, і такі сімвал пакоры чалавечай. Ну, але таксама левіафан, левіёсан той самы, які рыба, кіт, гэта таксама з гэтай стыхіі, з рыбнай, безумоўна, без гэтага абайсціся. Але больш таго цікава, што іх тры, і яшчэ бывае сюжэт тры зайцы, яны таксама па колу бегаюць, гэта таксама такі бег часу, гэта сімвал вечнасці. Але чаму тры? Тры гэта якраз тры прабацькі, гэта Ісаак, Авраам і Якаў, да? Вот, Ісаак, Авраам і Якаў. І яны ў выглядзе птушак і выглядзе зайцоў прысутнічаюць. Добра, ідзем далей. Ну, гэта была Гваздзіцоўская сінагога, яна адноўлена менавіта, вы ўсе яе зараз можаце ўбачыць у музеі Полін, які завецца ў Варшаве, у цэнтры самого горада Варшавы. Цяпер мы зноў вернемся спачатку на Украіну, зноў жа гэта Галічына, гэта недалёка ад Львова, гэта Ходорів, завецца мястэчка, і такога ж тыпу сінагога, ну тое ж самае, бачыце, двухступенчаты дах, тыя самыя высокія вокны, і прыбудовы, і жаночая частка прыбывайбер-шул званы прыбудаваны, і калты-шул прыбудаваны з правага боку. Ну, все, выбачайце, гейсы-шул, да, гарачая, цёплая школа, да. Ну і вот, бачыце, больш таго, улічваючы тое, што стары вельмі будынак 17 стагоддзя, ён быў моцна рэканструяваны ўжо вот у нашым стагоддзі, пачатку нашага стагоддзя, не наша 20-го стагоддзя, выбачайце, 20-го стагоддзя, і вот такія ўжо новыя вокны, новыя, а сама сінагога ўсярэдзіне захавалася, ну як бы кажух такі адзелі яе, да, у чэхол такі зрабілі. Ну, больш таго, бачыце, вот дзякуючы пехоткам, гэта пехоткі, таксама Марія Казіміш, былі зроблены дакладныя абмеры, былі зроблены такія разрэзы, раскроі гэтай сінагогі, чарцяжы дакладныя зроблены. І ну і дзякуючы гэтаму таксама з'явілася нейкая магчымасць, нейкая рэканструкцыя. Але што дзіўна, я дакладна не ведаю, но тое, што я ведаю, тое, што змог знайсці, прачытаць, я не быў, на жаль. Гэта ўжо тычыцца ізраільскага музея, Тель-Авівскага, я казаў, што я не быў там. Але вот калі яна была разбурана ці спалена немцамі, ну, пры немцах у всялякім разе, не ведаю, хто і падпальваў, паліцаі ці немцы, то нейкая частка вось гэтых дошак некім чынам уцалела, яна захавалася, альбо была завалена, ну, это ж будынак гіганцкі, больш таго ён двайныя сцены вы бачылі, калі ён рухнуў, то все гэта згарэць не магло, знікнуць не магло. І дастаткова вялікая частка гэтых дошак захавалася. І я не ведаю, што было з імі пасля вайны, хто менавіта, як украінцы іх хавалі ці хто, но нейкім чынам яны вось уже, безумоўна, ў іншыя часы, пасля таго, як быў утвораны Ізраіль в 48-49 годах, ён якраз і гэтыя дошкі трапілі ў Ізраіль. І, ну, канешне, зноў жа, нашы вербіны зрабілі саламяную сінагогу, макет. І спачатку я вам пакажу, на жаль, вельмі хутка час бяжыць, а мы не паспяваем глядзець. Я вам пакажу, вот той самы асноўны сімвал, арол у сярэдзіне трымае двух зайцоў, да, і якраз гэтыя зайцы яны выказваюць, мусіць выказваць, гэта гебрайскі народ, ён выказвае, мусіць пакору выказваць. А арол гэта не царскі арол, там, польскі ці расійскі, гэта менавіта, гэта сам Бог. Гэта вся сутнасць боская у ім. І вот усе 12 кален, тут ёсць, як не дзіўна, тыя самыя знакі задыяка, яны адначасова і калена увасабляюць сабой. І, ну, на жаль, уже часу няма тлумачыць кожнае калена, але, ну, вот, папулярны задыяк, знакі задыякі, і, дарэчы, у нас у Беларусі, у некаторых сінагогах гэта прысутнічала. Ашмянах, напрыклад. Вось як яна выглядала, тыя самыя фотаздымкі. Паглядзіце, я вельмі хутка вам пакажу ўсё, таму што хочацца яшчэ і праспяваць вам песню. Я абяцаў, да? Гэта ўсё, як бы, вот, фотаздымкі яшчэ тых часоў, міжваенных часоў.
Ну, сюжеты близко, то же самое, что мы бачили в «Гвоздецу». Это приблизно те же самые сюжеты. Просто поглядите. И вот это уже реконструкция. Вот якраз, наколькі я разумею, вот з левой часткі ў версіі, гэта вот кола, там вялікая частка кола з знакаў зодыяку, з арлом у сярэдзіне. Вялікая частка гэтых дошак захавалася. І вот калі ў сярэдзіне пад якраз сланом таксама две часткі. Гэтыя часткі таксама вялікая большая частка з дошак гэта натуральныя тыя дошкі, якія жывапіс, які ну, напэўна, ён быў адрэстаўраваны нейкім чынам і адноўлены. Але вялікая колькасць якраз дазволіла зрабіць рэканструкцыю менавіта дзякуючы таму, што частка арыгіналу дзякуючы гэтым доскам все ж таки захавалася. І вот гэта ўжо ўсё рэканструкцыя, гэта ўжо самі музейныя экспанаты, тое, што зараз вы бачыце фотаздымкі. Дарэчы, дзіўны сюжэт такі, вот зноў жа гэта нейкія козы і овцы, гэта ізноў жа нейкі народ, абрэйскі народ, і пакорлівы, і ну вот і я не ведаю, ці Бог, ці хто гэта ў вобразе ваўка прысутнічае, ён вот все ж таки адно да казляня забірае. Памятаеце самыя першыя, што я вам паказваў малюнкі таго самага у Горбі ў Нямецчыне, канешне, яны значна лепш, значна захаваліся, і тым не менш, вот наколькі падобна гэта ўсё. Гіганцкая тэрыторыя, некалькі тысяч кіламетраў паміж гэтымі двумя мястэчкамі, але тым не менш, вот адна рука, тыя самыя, гэта вялікі доказ, што той самы мастак, такі ж самы мастак з той самай сям'і, з той самага кругу якраз. Вот унізе якраз добра відны тры рыбы, бачыце? Тое, што я вам казаў. Авраам, Ісаак і Якаў. Тры прарока, тры прабацькі. І дзіўна яшчэ я вам пакажу, гэта 16 стагоддзе Ізраіль, гэта археалагічныя раскопкі, гэта падлога. Таксама старажытнай сінагогі, адной з самых старажытных сінагог. Сінагога сама не захавалася, захаваліся толькі фрагменты, вот якраз падлогі гэта, нейкія архітэктурныя. І той самы знак зодыяка, ён прысутнічаў уже тады, гэта традыцыя старая, вельмі старая. І тут нават на іўрыце все напісана, да, вот з правага боку трошку вышэй введзён шор, напісана шор, шор-габор, шор гэта бык наш. Так, добра, ну і вот так выглядае гэта ўсё, экспазіцыя ў музеі выглядае вот такім чынам, такі зроблены як бы. Тут бачыце якраз корабавы ўжо не купальны свод, а менавіта корабавы. Але таксама ён мае як бы тры, бачыце, тры падзела такіх, тры ступені. Вот яшчэ адзін, ну, з розных фрагментаў, з рознай яркасцю, но тым не менш, калі будзе надарыцца вам быць у Тель-Авіве, то раю, канешне, схадзіць. Вот той самы слон, пра якога я распавядаў, што гэта якраз вот сіла, моц і пакора абрэйскага народа ў адной вобразе, сімвалічным вобразе гэтай жывёлы вялікай. Да, ну і вот яшчэ раз паглядзіце, блізка якраз Эфраім якраз б'ецца з Ігудай, і Якаў сядзіць з 12 каленамі Ізраіля у выглядзе мядзведзя. І вот гэта якраз тое, што я вам хацеў паказаць, гэта Сібір, гэта, прабач, не Сібір, гэта Памор'е, якраз расійскае Памор'е, вот тое самае Архангельшчына, гэта звычайная вясковая хата, у якой той же самы сюжэт, аднарог б'ецца з львом. Хоць там габрэяў не было дакладна. І самае цікавае, самае дзіўнае для мяне, напрыклад, тое, што вот захаваўся такі фрагмент дзіўны з габрэйскім надпісам зусім, і што гэта? Гэта вот абсалютна украінскі такі традыцыйны, ну, рамяство традыцыйнае украінскае, да, вышывання крыжыкам. Бачыце, вот такі арнамент, на канструкцыя адмысловая, дзе расцягнута тканіна, і на ёй вось рукамі, бачыце, такія манжеты бачыце на рукавах, на рукавах у этой дзяўчыны. Дзяўчыны самой не відно, толькі рукі дзяўчыны. І якраз гэта чалавечыя рукі, як не дзіўна, хоць нельга было, чалавека нельга было маляваць. Усім жывёлам і усім раслінам можна хваліць Бога, а чалавеку не. Вот як не дзіўна, такая традыцыя габрэйская. Ну, яшчэ раз, вот так цалкам зусім гэта фотаздымак якраз менавіта
гэтага суфіта вялікага. І наша песня, я вам абяцаў, песня тум-балалайка, наша любимая, без яе нам ніяк не абысціся. Добра? Давайте узрадуемся, што мы з вами кончылі трохэтапны, якраз як гэтыя своды трохэтапныя ў ўсіх сінагогах, трохступеньчатыя. Мы скончылі з вами трохступеньчатыя драўляныя сінагогі. Вытрымалі 3 семінара наших. Заслужили гэту песню, да. Steht der Bocherunen Tracht und Tracht die ganze Nacht. Wenn man zu nehmen und nicht verschämen, wenn man zu nehmen und nicht verschämen. Ну і все разом ви видатно ведаєте. Тумбала, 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 лайка, тумбала, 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 лайка, тумбала, лайка, шпіл балалайка, тумбала, лайка, фрелих золзань. По-білоруську. Стоїть хлопець, стоїть бядак, про дзяўчыну думае так, чтоб не спытацца, каб спадабацца, чтоб не спытацца, каб спадабацца. И все разом тумбала, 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 лайка, тумбала, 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 лайка, тумбала, лайка, шпил, балалайка, тумбала, лайчка, фрейлих залзайн. Мейдел, хвел, бадр, фреген, воскен, ваксен, ваксен, реген, воскен, бренен, униту, герен, воскен, бенкен, вейнен, тререн. Tumbala, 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 laica, tumbala, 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 laica, tumbala, laica, шпіл балалайка, туmbala, лайка, фрелых залзайн. Я б красуня ведаць хацеў, што без дождзіка добра расце, што палае, ды не згарае, што без слёз так плача рыдае. Tumbala, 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 лайка, tumbala, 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 лайка. Тумбалалайка, шпіл балалайка, тумбалалайка, фрейлих золзайн. Наrische Bocher, was darfst du fragen? Achteinken, wachsen, wachsen und regen. Liebeken brennen und nicht aufhören. Harzken, Bändchen, weinen und tränen. Tumbala, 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 laika. Разом tumbala, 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 laika. Tumbala, laika, шпіл балалайка. Туmbala, лайка, фрейлих золзайн. Ці ж tu дурны? Што, быць можа, прасцей, без дажджу, кажуць, камень расце, гарыць каханне, ды не згарае, плача сэрца, хоць слёз не мае. Тумбала, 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 лайка, тумбала, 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 лайка, тумбала, лайка, шпіл балалайка, тумбала, лайка, фрейлих золзайн. Ну, вялікі дзякуй, шчыры дзякуй усім, малайцы, што датрымаліся. Ашейным дан, зайтмер гезун, штаркун мацліях, будьце все здоровы, дужыя і паспяховыя. Ашейным дан, дзякуй вам, Алесь. Зараз падключаю мікрафоны. Сябры, калі ласка, адгукніцеся. Добрый день и великий дякуй. Вельми было цікаво. Большое спасибо, ну огромное спасибо. Такой отклик в душе. И я много читаю Торы, и мои мысли с вашими словами, и со словами Торы имеют очень много общего. Аданька, спасибо. Дякуй. Вам так само спасибо, дякую вялікі, да, усім, і што ўсё ж такі, ну, гэта мои лекцыі арыентаваны, конечно, на конкретную аудиторию мастацкую, якая трошку нешта, ну, мае нейкі інтарэс да гэтага прафесійны. Тым не менш, мне здаецца, это всім людзям цікава. Ну, больш таго, настолькі унікальная творчасць, настолькі унікальная архітэктура, настолькі унікальны гэты жывапіс, адмысловасць, то што, ну, мне хочацца дзяліцца і дзяліцца гэтым усім з вами. І, ну, вот, В Торе сказано, что те, кто создают вот эти все художественные произведения, это как бы вдохновленные Господом Богом. Да, безумоўна. Ну, тым больш, это ж яшчэ 17-18 стагоддзя, гэта абсалютна, ну, разумееце, да, якое у габрэйскім народзе, якое было вераванне. Еще, простите, еще когда был первый мишкан создавался, то тогда тоже из одного из колен
создавал эти все произведения искусства, как бы мудрые Богом, они создавали, ткали из многих таких ценных вещей, вот эти все для мешкана, эти покрывала и, ну, все прочие атрибуты. Ну, ведаете, вы даже ведаете слово мешкан, оказывается, да, ну. Конечно. Ну, я много читаю Тору, Давайте, читаю да, каждый да, год, и все время как новое открывается. Я да. хочу тоже сказать, вы вот говорили про козленка, что Бог козленка забрал. Вот есть, ну, праздник у нас Рошана, там говорится о двух козлах, одного отпускают в пустыню, на него кладут руку и перекладывают всех еврейского народа. И тут вот показано, что Бог этого козленка забрал, значит, он простил евреям их грехи. Ну, да, да, но это сюжет же знакомитый вот как раз, ну, Тора же это все, да, Авраам, Исаак, да, конечно, ну, першапачаткова ахвяру, жертвоприношение, все это ахвяраприношение было, конечно, человече, это першародца, сына. Ну, были такие часы, треба гэта ведаць, безумоўна. А тут якраз вот, калі Бог, боская рука, да, ці анёлава рука затрымала руку Ісаака, Авраама, прабачце, і такім чынам Ісаак застаўся жывы, але замянілі ахвяру, вот гэту жертву якраз чалавечай на якраз овцу, авечку, да, барана, ну, барана, звычайна, да, мужчынскага полу, звычайна, да, бяруць. І да гэтага часу, ну зараз, а больш таго, гэта перайшло пазней уже у нашай тэрыторыі перайшло менавіта ў пеўня, да, курыцу альбо ў пеўня, і ну вот памятаеце песню я вам спяваў, здаецца, якраз пра Йом-Кіпур, да, гэта вельмі істотна, якраз, да. Und sie ist gleich in Markave gelaufen, dort Goye Mita und getroffen. Я могу кричить, до речі, як було чутно гітару. Я дай, я да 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 дай, дай, я дай, я да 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 дай. Сколько стоит курка, молодица, 3 арши, носиться на спадницу. Ай-яй, да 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 дай, дай, ай-яй, да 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 дай. Und sie ist gleich in Markave gelaufen, dort Goye Mita und getroffen. Ай-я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 й. Есть выдатная такая мстиславская песня, кіпурская, менавіта вот про гэта, калі Рэбе отправил свою Рэбецин, свою жонку на кірмаш, на ярмарку купить курицу. И менавіта для гэтай вот жертвоприношения и ахвяраприношения. І там все это цікаво, вот там 3 мови пераплятаюцца, хто на беларуска кажа по-беларуску, там і, да, габрэйка кажа на ідышы і кажа адначасова і па-руску, і вот такое перапляценне 3 моў, і там дзе камічнае свята вельмі адказнае, сур'ёзнае, а канец вельмі камічны, тое што раптам калі Рэбе пачаў круціць над галавой гэтага пеўня, эту курицу, все думали, что это курица, потому что, ну, песня «Сколько стоит курка молодица», Рэбе купляє курицу, куриця танней, чим певень був. І раптом эта курица починає кукарекати, что ж это все-таки курица оказалась певнем. Вот такая дивная песня, нигде нема, ни в одном сборнику, ни в одной антологии, только вот у нашем уже Академии наук. Это этнография Беларуси, такі том в 17-м годзе выйшаў, і там менавіта вот записана эта песня Мстислава, и она надрукавана. А, да, наверное, там... мужчина должен петухом делать это, а женщина курицей, по-моему, Ну так. да, нет, звычайно, да, петух, конечно, я ж кажу, что тут все ж таки сын, и все ж живён, там и не овечка, баран, и не курица, а певень. Ну, я ж песня жартовная, я кажу, что, каб сэкономить, Рэбецин хотела купить курицу, але все ж таки достался ее петух, да. Так как положено. Да. Я вам твое стихотворение на идиш, на музыку Тумбалайки. Я песню писала. Ой, давайте. Тогда я практически не поднималась с кровати, но у меня песня, конечно, грустная. Мейдл, мейдл, идише мейдл. И повторяется. Мейдл, мейдл, идише мейдл.
Wie kennst du tanzen, wie kennst du Frieden? Ein Herz kann in Guts nicht glühen. Ну, я сразу переводить. Девушка, Переводите, да. еврейская девушка. Как ты, девушка, еврейская девушка, как ты можешь танцевать и радоваться, если твое сердце Mädel, Mädel, Idische Mädel, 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 Idische Mädel. Wie kannst du lachen, wie kannst du trachten, als dein Leben kämen übermachen. Девушка, девушка, еврейская девушка, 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 еврейская девушка. Как ты можешь смеяться и как ты можешь верить, что твою жизнь можно изменить? И опять Mädel, Mädel, Idische Mädel, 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 Idische Mädel. Tut weh dein Herz, tut weh dein Kopf und die Menschen stechen noch oft. Девушка, девушка, еврейская девушка, у тебя, да, у тебя болит сердце, у тебя болит голова, еще люди приносят тебе, колют тебя, будет так полный перевод. Вот. Я в свое время очень хорошо выглядела, и люди не верили, что я больная. Поэтому было очень больно. Так это у вас автобиографичная, получается, песня, да? Да, я про себя писала. Der Schleimazu lebt in Stub. Grob der Grub und steht in Grub. Helft mir Menschen, mir zusammen auf Schabes Lichtbändchen. Der Schleimazu, несчастье, в доме живет несчастье, роет могилу и толкает в могилу. Помогите мне, люди, мы вместе зажжем субботние свечи. Dein Herr und Gott, twerun azisser mein Kampot, twerun zisse meine Ted, geh weg, Schleimazu, geh weg. Услышит Бог, и станет сладким мой компот, станут сладкими мои дни, уходи, несчастье, уходи. И опять Mädel, Mädel, Idische Mädel, kommen der Zeit, als dein Herz zufrieden, kommen der Masel, kommen scheinen die Sonne, dein Herr und Gott, und geben dir gesund. Девушка, девушка, еврейская девушка, придет такое время, что возрадуется твое сердце, придет счастье, будет светить тебе солнце, услышит Бог и подарит тебе здоровье. Ну, мы только можем аплодисментами, да, поддержать вас, да, на жаль, да. Дякую вам. Бачите, яшчэ невядома, хто павінен выкладаць ідыш і вучыць вас да ідышу, да. Ну, мы можем поменяться ролями, да. Белой, да. Скажите, пожалуйста, Шлемазу